Вас вітає інформаційна служба телеканалу МКТБ. Я Олеся Ушакова. У ефірі новини час мясцовий і галоўнае сёння. Перажылі ўсе крызісы, узялі курс на поспех і стабільнасць. Кандытарскую фабрыку «Конфа» наведаў старшыня Маладзечынскага райвыканкама Юрый Горлаў. Рамонт дарог, будаўніцтва садкоў у школ, непоўны шэраг пытанняў, якія былі абмеркаваны на сустрэчы намесніка старшыні аблвыканкама Івана Маркевіча з працоўным калектывамі «Белор-дызайн» і «Белмастацк-кераміка». Крэатыў усім на радасць. Навучэнцы гімназіі каледжа мастацтваў, будучыя мастакі, паказалі жыхарам горада, як абнавіць звычайныя сцены звычайных памяшканняў. Перажылі ўсе крызісы, узялі курс на поспех і стабільнасць. Кандытарскую фабрыку «Конфа» наведаў старшыня Маладзечынскага райвыканкама Юрый Горлаў. Некалькі гадоў таму прадпрыемства знаходзілася ў складанай сітуацыі. У чэрвені 2019 года суд антыкрызіснага кіравання перад новым кіраўніком пазначыў мэту – знайсці новыя формы работы. Кандытарская фабрыка «Конфа» на рынку з 1954 года. Вытворчыя лініі па выпуску пернікаў, печыва, вафель, зефіру лічацца вузкаспецыялізаваным абсталяваннем. У 2017 годзе на фабрыцы былі створаны новыя віды прадукцыі, склад і рэцэптура. Але лёс прадпрыемства па-ранейшаму быў пад пытаннем. Супрацоўнікі маглі застацца без месцаў работы. Сітуацыю змог стабілізаваць новы антыкрызісны кіраўнік. Больше чем полгода стабилизировано. То есть полученных средств нам хватает для расчетов с кредиторами, для расчетов по зарплате, расчетов за поставленное сырье. В данном ситуации, я думаю, уже самое страшное для «Конфы» уже миновало. Люди все рассчитывают на дальнейшую работу. То есть в данном случае им просто необходима стабильность уже. Каштоўнасць прадпрыемства, па словах Паўла Бухвалова, гэта калектыў. Людзі працуюць на абсталяванне, якое атрымалі з папярэдніх часоў, перажылі крызісы, хварэюць за якасць выпускаемай прадукцыі. Сёння камерцыйны аддзел добра арыентуецца на эканамічным рынку. Пернікі, зефір, печыва пастаўляюцца ў гандлёвыя кропкі рэспублікі. Брэнд вядомы. Прыбытак ад рэалізацыі прадукцыі дазволіў падняць зарплату рабочым. Старшыня Маладзечынскага райвыканкама наведвае прадпрыемства не ўпершыню. Кантралюе ситуацию, дапамагае з вырашэннем глобальных пытанняў. Мы сегодня посещали открытое акционерное общество «Конфа», где тоже убедились, хотя это и пищевое производство, запасы готовой продукции в пределах тех требуемых норм, это 42% от общего среднемесячного объема производства. Конечно, определенные вопросы возникают по реализации продукции. Наверное, сказать, что сегодня произвести продукцию, да, уже, в принципе, мы научились со временем. А вот продать и хорошо продать, качественно, то есть выгодно продать нашу продукцию, конечно, над этим где-то приходится нам работать. Вот. Эта ситуация нормальная. Я уверен, что и продукция тоже вот нашего предприятия «Конфа», она продукция качественная, достойная. И что вот немножко удивляет, что они работают еще по тем, как говорится, старым рецептам, которые были ранее. Да? Вот, к чему, в принципе, возвращаются многие предприятия, наверное, не только нашей республики, и за пределом вот, смотрят на те качества продукции, которые были ранее. Поэтому конкретно по «Конфе» тоже, в принципе, есть определенные наработки и вот взаимодействие наших предприятий с местными органами власти, значит, взаимодействие с торговыми сетями, которые находятся, конечно же, не только в Маладечинском районе, но и за пределами, оно будет еще более твердо налажено и будет более полное взаимодействие. На прадпрыемстве выкарыстоўваецца сыравіна выключна беларускай вытворчасці, без хімічных кансервантаў і паляпшальнікаў смаку. Тавар адпавядае самым высокім патрабаванням па якасці. Маецца лінейка постнай прадукцыі і прадукцыі для здаровага харчавання. Класічных заварных пернікаў больш за 40 відаў, у тым ліку з фруктовай начынкай. Поўны ассортиментный пералік фабрики наличивает больше за 110 найменняў. Мы открыты для покупателей, для потребителей. Мы весь состав свой прописываем на упаковочке. Продукты, которые мы их производим с любовью, поэтому мы не можем производить закладку каких-то химических элементов. Допустим, сырье, которое мы покупаем только белорусское. Вот, поэтому закладка идет у нас по старинной рецептуре.
И отступать от закладок мы не можем. Мы государственное предприятие, мы хотим, чтобы люди нас видели, покупали, узнавали и с любовью пили чай и кофе с нашей продукцией. Як адзначыў Павел Бухвалов, сустрэча са старшынёй Маладзечынскага райвыканкама была эффектыўнай. Мне эта встреча очень понравилась. То есть были озвучены наши проблемные вопросы. Грубо говоря, и мы все слышали отклик руководителя райисполкома нашего. То, что помощь будет, никто не сомневается. Я думаю, что встречи результативные. То есть мы прошлись по цехам, посмотрели, на каком оборудовании работает. Повторяю, люди, которые работают на предприятии, не патриоты. Па словах кіраўніка кандытарскай фабрыкі, рэалізацыя мясцовай айчыннай прадукцыі праз сетку гандлёвых магнатаў, магутная падтрымка раённай улады прадпрыемстваў харчовай прамысловасці і важны фактар стабільнай працы. Тацяна Карашкова, Олеся Ушакова, Іван Бялкоў, МКТБ. Камітэт дзяржкантролю Мінскай вобласці праводзіць гарачую лінію. Мэта мерапрыемства выяўленне фактаў неабаснаванага звальнення супрацоўнікаў. Такая інфармацыя размешчана на сайце Мінаблвыканкама. Паведаміць аб супрацьпраўных дзеяннях з боку наймальнікаў могуць усе жадаючы звярнуцца ў ведомства, магчыма, з 20 да 24 ліпеня з 9 до 18 гадзін. Тэлефоны для сувязі на вашых экранах. Рамонт дарог, будаўніцтва садкоў, школ, работы грамадскага транспарту. Далёка не поўны шэраг пытанняў, якія былі абмеркаваны на сустрэчы намесніка старшыні аблвыканкама Івана Маркевіча з працоўнымі калектывамі «Белордызайн» і «Белмастацк кераміка». Усе праблемы, якія хвалююць жыхароў Радашковіч, узяты на заметку. Далей падрабязна. Да новага навучальнага года застаецца часу не так і шмат. Таму Іван Маркевіч абрысаваў і агульную карціну развіцця адукацыі ў сталічным рэгіёне. Адзначыў, што сёлета запланавана адкрыццё больш чым 10 дзіцячых садзікаў. Найбольшы прырост насельніцтва назіраецца цяпер у гарадах-спадарожніках і прыгарадах Мінска. Сегодня в Минском районе проживает 250 тысяч жителей. Необходимо построить порядка где-то около 14-16 детских садиков. Вот, вы видите, какое количество. Сегодня уже Боровляное и Лесное, если говорить, под 50 тысяч населения. Поэтому есть, как говорится, перекос. Але і ў Радашковічах, дзе зараз налічваецца 6 тысяч насельніцтва, ёсць пытанні, над якімі патрэбна працаваць. Адно з іх агучыла Тацяна Барановская, инженер по якости Белордызайна. У нас еще есть очень такой вопрос насущный, который мы уже пытаемся решить, наверное, года 2. Это наш банкомат. Единственный на весь поселок. Один банкомат. Таксама удзельнікі сустрэчы закранулі тэму работы грамадскага транспарту ў Радашковічах, арганізацыі вольнага часу моладзі. Работнікі суседняга прадпрыемства «Белмастацк керамікі» паднялі пытанні якасці пітной вады ў пасёлку, агучылі праблему прадпрыемства, у прыватнасці, як абараніць сваіх беларускіх вытворцаў, калі ўстаноўлена вельмі нізкая мытная пошліна для аналагічнай замежнай прадукцыі. Таможенная пошлина 12%. Это довольно низко. Плюс, если этот товар из Китая, делается скидка 25%. Таможенная пошлина получается... 12, еще 25%. Да. Это 9%. Таксама Іван Маркевіч адзначыў, што пры сустрэчах жыхары розных рэгіёнаў часта падымаюць пытанні добраўпарадкавання і закладкі новых паркаў для месцаў адпачынку, рамонту дарог і дваровых тэрыторый, пашырэнне плошчаў пад аўтастаянкі ля дамоў. Паколькі медыкі не адмаўляюць узнікнення другой хвалі каронавіруса, умацоўваецца матэрыяльна-тэхнічная база медыцынскіх устаноў, закупляецца высокатэхналагічнае абсталяванне. У рабоце Івану Маркевічу дапамагала намеснік старшыні Маладзечынскага райвыканкама Олеся Лукоўская. Усе пытанні, з якімі звярталіся жыхары пасёлка, узяты на заметку і нівонная без адказу не застанецца. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ. Гарачыя выходныя. 18 ліпеня днём Маладзечынскі гранц поступило паведамленне аб загаранні магазина па вуліцы Лясной. Па прыбыцці падраздзяленняў было ўстаноўлена, што гарыць смецце ў 3 метрах ад крамы. Прычына здарэння ўстанаўліваецца. Разглядваемая версія неасцярожнае абыходжанне за агнём. Вінаваты ўстанаўліваюцца. У выніку пажару знішчана смецце, закурана знешняя сцяна пабудовы, пашкоджаны страпільная сістэма і шыфер на плошчы 25 квадратных метраў. 19 ліпеня пажарныя выязджалі ў Радашковічу ў кватэру жылога дому па вуліцы Савецкай. Суседзі да прыбыцця выратавальнікаў вывелі 74-гадовага гаспадара на вуліцу. Па папярэдняй версіі прычынай узнікнення пажару стала неасцярожнае абыходжанне за агнём.
Крэатыў усім на радасць. Навучэнцы гімназіі каледжа мастацтваў будучыя мастакі паказалі жыхарам горада, як можна абнавіць звычайныя сцены звычайных памяшканняў. Тэму працягне Алла Маркелова. Будучыя мастакі-другакурснікі 3 тыдні праходзілі сваю тэхналагічную практыку літаральна за агароджай роднай альма-матэр. Вырашылі даць больш-менш прывабны выгляд будынку цеплапункта, які належыць камунальніку. Раней тут з зайздросным пастаянствам з'яўляліся надпісы і малюнкі самага рознага зместу і выяў. А навучэнцы гімназіі каледжа пайшлі іншым шляхам, напісалі пісьмо і правялі перамовы з камунальнымі службамі, аб'явілі конкурс. Эскізаў было шмат, а галоўная ўмова – увасобіць у малюнку ідэю установы. Творчы савет у асобе дырэктара гімназіі каледжа мастацтваў і мастакоў-выкладчыкаў спыніліся на рабоце Виктории Сильванович. Эта идея, она мне приснилась. То есть перед сном у нас был довольно напряженный день, когда мы делали эскиз, только обговаривали это все. Я перед сном начала думать, что же можно нарисовать и как. И просто идея взялась ни из ниоткуда, что просто пришлось добавить некоторые элементы, которые как бы хотелось бы, чтобы она выражала дух колледжа. Например, ласточки как символ его, наше отделение музыкальное, театральное, хореографическое и отделение живописи. Мастакі-рэстаўратары для пачатку пачысцілі сцяну, выканалі асноўныя трафарэты ў натуральную велічыню, падрамантавалі і пафарбавалі падмурак. Закупілі 30 кілаграмаў фарбы, колеры за сродкі апякунскага савета і ўзяліся за справу. Многія жыхары суседніх дамоў потым падыходзілі з просьбай, каб студэнты размалявалі і астатнія сцены цеплапункта, каб бачыць пазітыўныя малюнкі і з вокнаў кватэр. Дети после того, когда расписали вот эту стенку, у них появилась, это все-таки практика, так сказать, технологическая практика, у них появилась уверенность в том, что они могут эту работу проделать и где-то на других объектах, и у себя дома расписать стенку, скажем, и гаража, и какую-либо еще другую стену. Все очень хвалили нас, постоянно говорили о том, что вы делаете безумную красоту, всем очень нравилось. И на самом деле, как и детям, как и нашей администрации, так и нам, учителям, тоже это все очень сильно нравится. Выкладчыкі па сакрэту паведамілі, што ўсе навучэнцы атрымаюць адзнакі за практыку не ніжэй за 9 балаў, а яшчэ іх старэйшыя калегі вырашылі хадатайнічаць аб прэміраванні моладзі за добрую работу, бо заданне юнакі і дзяўчаты выканалі ў адведзены тэрмін якасна і з творчым падыходам. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ. На гэтым выпуск завершаны. Наступны агляд падзей у сераду 22 ліпеня. Наперадзе прагноз надвор'я. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.